земли, Глория, Глория, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Упячори воли вошли кленчать перед им, бо Створителя познали у дитятку тим. Глория, Глория, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Пастушки побегли хутко, их анёл послал, привітали щирим серцем, кожний заспівав. Глория, Глория, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Мудрецов з країн далеких зорка привела, каб усю землю про збавцу вестка обышла. Глория, Глория, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Серцем радостно приймаймо эту новину, годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Глория, Глория, in excelsis Deo, Gloria, Gloria, in excelsis Deo. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Співайте Пану новую песню, співай Пану уся земля. Велич і хвала перед Його обличчям, моц і пригожость у Ягонай святыні. Гэтымі словамі Святого Писання пачынаем святую мшу, на якую збіраемся каля алтара Пана, абыходзячы трэцюю звычайную нядзелю. У паўсюдным касцёле гэта нядзеля называецца нядзеляй Божага Слова. Удзельнічаючы у Эўхарыстыі, у ахвяры Езуса Христа свайму Айцу Нябеснаму. Калі слухаем Божае Слово, калі чытаем Святое Евангелие, эту книгу жыцця, мы умацоўваемся у веры. Мы набираем у свое сердце Божию мудрость, адначасова умацоўваемся у надзеі, што Бог Айцец Нябесны кахае кожнага з нас. І ніхто з нас не можа быць абыякавы Яго айцоўскаму сэрцу. Праставім Пану Богу нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, а асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці памерлую Еўгенію Алехно у 4-й месяц па смерці, выпрошваючы для яе ласку прабывання сярод збаўленых у небе. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина,
моя вельми вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, кіруй нашим жыццём паводле Твоей волі, каб мы ў імя Твайго умілаванага Сына былі шчодрымі на добрыя ўчынкі праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у єднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги Неемії. У тыя дні прынёс святар Эздра книгу Майсеевага закону у першы дзень 7-га месяца на сход мужчын і жанчын і ўсіх, хто мог разумець. І чытаў яго на плошчы, што перад воднаю брамай ад світання да сярэдзіны дня перад мужчынамі і жанчынамі і тымі, хто мог разумець, і вушы ўсяго народа былі уважлівыя да кнігі закону. Стаяў жа кніжнік Эздра на зробленым драўляным узвышэнні. І разгарнуў Эздра кнігу перад вачыма ўсяго народа. А стаяў ён вышэй за народ. І, калі разгарнуў яе, увесь народ устаў, благословіў Эздра, великага Пана Бога. А ўвесь народ адказаў: Амен, Амен, падымаючы рукі свае, і кланяліся і падалі на калені, тварам на зямлю перад Панам. І чыталі кнігу закону Божага выразна, і тлумачылі, і раскрывалі сэнс, і рабілі зразумелым тое, што чыталася. Тады намеснік Неемія і Эздра, кніжнік і святар, і левіты, якія вучылі народ, сказалі ўсяму народу: Дзень гэты святы для Пана Бога нашага. Не смуткуйце і не плачце, бо увесь народ плакаў, слухаючы словы закону. І сказаў ім Неемія: Ідзіце, ешце і тлустайце, і піць салодкае, і пасылайце часткі тым, хто не прыгатаваў сабе,
таму што святы гэты дзень для пана нашага. І не смуткуйце, бо радасць пана гэта моц вашая, гэта слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Слово Твоє, Пане, дають життя вічне. Слово Твоє, Пане, дають життя вічне. Закон Пана досконалый умацовывает душу, сведчение Пана верное, яно дае мудрость простым. Слово Твое, Пане, дают життя вечное. Загады Пана справедливые и радуют сердца. Наказ Пана ясный просветляє очи. Слово Твое, Пане, дают життя вечное. Боязнь Божия беззаганная и вечно триває. Присуди Пана правдивые и все справедливые. Слово Твое, Пане, дают життя вечное. Нехай слови моих вуснов и думки моего сердца будуть досподоби Тебе, Пане, моя скала и мой откупитель. Слово Твое, Пане, дают життя вечное. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, як тіло одно, але має шмат часток, які, хоч і шмат, складають одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним духом охрещені в одно тіло. Юдеї, ті греки, невольники, ті свободні, і всі напоєні одним духом. Тіло – це не одна частка, але шмат. Ви ж тіло Христове, а поособку – частки. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан намастил меня обвещать добрую новину убогим. Послал меня обвещать вызволение полонным. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Паколькі многія браліся скласці апавяданне пра падзеі, якія адбыліся сярод нас, як перадалі нам тыя, хто ад пачатку быў відавочцам і слугою слова, вырашыў і я дакладна прайсціся па ўсім ад пачатку і апісаць табе ўсё па парадку, найшаноўнейшы Тэафіле, каб ты пазнаў праўдзівасць таго, чаму ты быў навучаны. У той час Езус вярнуўся ў моцы духа ў Галілею, і разышліся чуткі пра яго па ўсёй ваколіцы. Ён навучаў ва ўсіх сінагогах, і ўсе яго славілі. І прыйшоў ён у Назарэт, дзе быў выхаваны, і ўвайшоў паводле свайго звычаю у дзень суботні ў сінагогу і ўстаў, каб чытаць.
Яму падалі кнігу прарока Ісаі. Ён, разгарнуўшы кнігу, трапіў на месца, дзе было напісана: «Дух Пана на мне, бо Ён намасціў мяне, абвяшчаць добрую навіну убогім, паслаў мяне абвяшчаць вызваленне палонным і сляпым вяртаць зрок, каб выпусціць спакутаваных на свабоду, каб абвясціць год ласкі Пана». Закрыўшы кнігу, ён аддаў яе слузе і сеў. А вочы ўсіх у сінагозе былі скіраваныя на яго. Ён пачаў гаварыць ім: «Сёння споўніліся гэтыя словы Пісання, якія вы чулі». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Умілувані Христе, Пану, браты і сёстры, большую частку свайго жыцця на зямлі Езус пражыў у Назарэце. Гэта быў найбольшы час, чым той ягоны трохгадовы час публічнай дзейнасці, калі ён прапаведаваў і здзейсняў шмат розных цудаў. На гэтым этапе жыцця Езус быў па сутнасці звычайным чалавекам, і гэты час быў звычайны. Гэта былі доўгія гады штодзённасці, працы, жыцця разам з Марыяй Юзафам, умацаванне ў веды і мудрасці ў Бога, як кажа Святое Пісанне. Гэта быў час малітвы. Менавіта праз гэты этап жыцця Езус асвяціў хрысціянскую штодзённасць кожнага з нас, надаючы ёй вялікае значэнне. Кожны звычайны дзень, які многія ў нашым календары, гэта дні, прасякнутыя верай у Езуса. Таму гэта не пустыя звычайныя дні у гэтай сваёй штодзённай шэрасці, але гэта набыванне непаўторнага характару і сэнсу нашага жыцця. Гэта напаўнянне нас яго святой прысутнасцю, як і ўсё, што ён рабіў у Назарэце, было асвячана прысутнасцю самого Бога, Эммануэля, Бога з намі. Часта самыя важныя рэчы ў нашым жыцці адбываюцца ў паўсядзённым жыцці. Сімвалам гэтага паўсядзённага жыцця з'яўляецца Назарэт. Богу спадабалася уплесці час сямейнага жыцця Езуса разам з Марыяй і Юзафам у справу збаўлення свету. Ва ўсёй нашай штодзённай дзейнасці, якую мы прасякаем верай у Езуса, адбываецца гісторыя збаўлення, у якую уплятаецца і гісторыя нашага жыцця. У гэтай звычайнасці жыцця, сярод радасці і клопатаў, мы таксама можам адчуць блізкасць і любоў Бога. Такім чынам, штодзённае жыццё хрысціян – гэта прастора, у якую Бог хоча запрасіць нас, каб перажыць яе разам з намі, даючы упэўненасць і сказаць, што наша, здавалася б, шэрае жыццё – гэта не нешта зусім выпадковае і пазбаўленае глыбіннага сэнсу, але гэта наш духоўны Назарэт, у якім так спадабалася пасяліцца самому Богу. Менавіта там, сярод розных сітуацый, Езус, як чуем сёння ў Евангеліі, хоча абвясціць свабоду палонным. Палонным гэта значыць паняволеным грахом, каб прынесці добрую вестку бедным, вярнуць зрок сляпым, вызваліць прыгнечаных і абвясціць год Божий ласкай Божай. Бог паслаў мяне
несці добрую вестку убогім. І гэтыя словы прамовіў Езус у сінагозе ў Назарэце на пачатку сваёй грамадскай дзейнасці. І гэтыя ж словы скіраваны непасрэдна да кожнага з нас. Яны з'яўляюцца як быццам кароткім выкладам мэты уцелаўлення Сына Божага. Езус прыйшоў у свет, каб абвяшчаць добрую навіну бедным, свабоду вязням, зрок сляпым. Дарагія браты і сёстры ў Хрысце Пану, кожны з нас часткова хворы, вязень сваіх слабасцей і крыжоў, пакутуе ад духоўнай сляпаты. Таму сёння мы павінны задаць некалькі пытанняў. Па-першае, а што такое добрая навіна, якую абвяшчае Езус? Добрая навіна, мае дарагія, гэта словы, у якіх Езус кажа нам, што з яго прыходам Божае валадарства прыйшло на зямлю. А валадарства Божае ёсць нішто іншае, як вызваленне чалавека ад усялякага рабства, няволі і слабасці, самага мярзотнага граху. Вызваленне, якое выражаецца ў звяржэнні закона аб тым, што багатыя і магутныя заўсёды маюць рацыю. З гэтага часу гонар – гэта служба, а не ўлада. З гэтага часу важна быць, а не мець. Такі парадак прынёс на зямлю Езус, абвяшчаючы сваю добрую навіну. Як жа цяжка нам паверыць і прыняць гэтую праўду. Як жа цяжка нам бачыць гэтую праўду. Як жа цяжка нам зарабіць добрую навіну нашай штодзённасцю і дазволіць Езусу вызваліць сябе ад усяго таго, што сёння медыцына называе дэпрэсіяй, а вера адсутнасцю надзеі. Перайдзем цяпер да наступнага пытання. А хто такія бедныя, якім абвяшчаецца добрая навіна? Гэта людзі 8 благаславенстваў. Гэта значыць лагодныя, пакорныя, убогія духам, чыстыя сэрцам, якія плачуць, прагнуць справядлівасці. Гэта значыць тыя, што прымаюць усё, што ён нясе у сваім жыцці, гэта воля Божая. І робяць гэта дзеля Бога з любові. Яны робяць гэта таму, што вераць, што Бог не дазволіць чалавеку выпрабаваць або пацярпець такія пакуты, якія ён не можа вынесці. Людзі, да якіх адносіцца добрая навіна, бедныя перад Богам. Яны умеюць слухаць Бога і не сумняваюцца ў Яго. Людзі добрай навіны ведаюць, што Бог ніколі не пакідае чалавека аднаго. Дае чалавеку час, каб ён мог давяраць Богу да канца. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, сённяшняе Евангелие дае нам пасланне і урок аб тым, што кожны з нас пакліканы быць людзьмі добрай навіны, быць людзьмі 8 благаславенстваў. Але не толькі быць, але мы павінны быць тымі, хто абвяшчае добрую навіну ўсюды, дзе мы жывём, працуем і адпачываем. І праз гэта мы павінны стаць сведкамі любові ў свеце. Таму просім сёння, каб Дух Святы, які спачывае на Езусе, і ўсё яго зямное жыццё кіраваў ім, спачыў і на нас, каб мы маглі прымаць і абвяшчаць добрую навіну. Аман. Вызнаем цяпер нашу веру. Веру ў Бога Айца, усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага,
народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны. І на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў: веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Разам з Езусам Христом, які паклікаў нас да жыцця ў сваім касцёле, узнясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб верна следаваў вучэнню, якое перадалі яму апосталы. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб яго намаганні рэалізаваць пастановы Другога Ватыканскага сабору зразумелі і падтрымалі вернікі ва ўсім свеце. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб панавалі ў ёй спакой і справядлівасць. Цябе просім. Молімся за людзей, якія жывуць у цяжкім граху, каб праз шчыры жаль яны наблізіліся да Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за нашых дабрадзеяў, каб яны няспынна адчувалі блізкасць і любоў Бога. Цябе просім. Молімся за Еўгенію Алехно ў 4-м месяцы па смерці, каб абмытая крывёю Хрыста Пана з радасцю ўвайшла ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб пачутае падчас святой імшы Божае Слова вучыла нас распазнаваць Божую волю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, Ты не адмаўляеш тым, хто ўсю сваю надзею ускладае на Цябе. Учыні, каб наша надзея прынесла шчодры плён праз Хрыста Пана нашага. Амен. А учора з вечора, засвятила зора, освятила зора, зора засвятила, увесь свет, обудила увесь свет, обудила, что нам пришла новина, что Дева Мария народила сына. Христос народился, свет узвеселился, Люди, поспешайте, збаўцу, привітайте, збаўцу, привітайте. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме Прийми ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Божа, прийми ласкавая святі гэтыя дары, каб яны стали для нас сакраментом збавлення праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з духом
Духом Твоим. Угору серцем, Узносим их до Пана. подякуем Пану, Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты у сваёй міласэрнасці так полюбіў свет, што спаслаў нам як адкупіцеля свайго Сына. Ён стаў падобным да нас ва ўсім, апрача граху. Каб Ты мог любіць у нас тое, што полюбіў у сваім Сыне. Праз яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословленный той, які ідзе ў імя Божае. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на васкрашэнне, пра Еўгенію і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божойча усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Аминь.
Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Ojcze nasz, który jest w niebie, święcися imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на веки вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленая, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Земля и небо, земля и небо радостно спевают. Ангелы свету, диво обвещают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славить судно спевают, пастушки играют.
Молимся. Усемогутный Боже, покорно Тебе просим, ученика, поотрымліваючи Твою животворчую ласку, мы заўсёды радовались Твоему небесному дару, праз Христа Пана нашага. Паслухаем парафіяльныя аб'явы, перажываем сёння трэцюю звычайную нядзелю. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у панядзелак успамін благаслаўлёнага Юрыя Матулевіча, біскупа. У аўторак успамін святога Тамаша Аквінскага, святара і доктара касцёла. У сераду успамін благаслаўлёнай Баляславы Марыі Лямант, панны і заснавальніцы кангрэгацыі нашых сясцёр-місіянерак святой сям'і. У 8:30 ружанец для кола жывога ружанца благаслаўлёнай Баляславы. А святая імша ў 9 гадзін будзе ахвяравана за нашых сясцёр. У пятніцу успамін святога Яна Боска, святара. У чацвер святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Наступная субота, першая субота месяца, пасля святой імшы ў 9 гадзін, набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі. Шчыра запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. Наступную нядзелю 2 лютага прыпадае свята ахвяравання Пана, ці Маці Божай грамнічнай. Святыя імшы ў нашым касцёле кожную нядзелю. На кожнай святой імшы асвячэнне грамнічных свечак. У 7:30 гадзінкі да Маці Божай. Наступная нядзеля таксама гэта першая нядзеля месяца, адарацыйная. Пасля святой імшы ў 8 гадзін магчымасць адарацыі Найсвяцейшага сакрамента да 10 гадзін, а пасля святой імшы ў 10 гадзін эўхарыстычнае набажэнства. У парафіяльным кіоску можна набыць новы нумар газеты «Слова жыцця», а таксама грамнічныя свечкі. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. У пятніцу, у апошні дзень месяца, адна з інтэнцый вячэрняй святой імшы за ахвярадаўцаў мінулага месяца. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Сергей Сцяпанаў, Зашмян, вуліца Чырвонаармейская, Вольга Бальцэвіч, Зашмян, вуліца Чырвонаармейская, першая аб'ява. Хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастарам. Па калядзе на гэтым тыдні наведаем у панядзелак 27 студзеня з 16 гадзін вуліца Усходняя, дом нумар 7, пасля 18 гадзін вуліца Усходняя, дом нумар 9 і дом нумар 25. Аўторак 28 студзеня з 16 гадзін вуліца Усходняя, дом нумар 17, пасля 18 гадзін вуліца Усходняя, дамы 19 і 21. У сераду 29 студзеня з 16 гадзін вуліца Усходняя, дом нумар 11, а пасля 18 гадзін вуліца Усходняя, дамы 13 і 15. У чацвер 30 студзеня з 16 гадзін вуліца Усходняя, дамы 4 і 8, а таксама вуліца Школьная, дом нумар 5. Пасля 18 гадзін вуліца Усходняя, дом нумар 6 і вуліца Школьная, дамы нумар 3 і нумар 8. У пятніцу 31 студзеня з 16 гадзін вуліца Школьная, дом нумар 2 і дом нумар 4, а пасля 18 гадзін вуліца Будаўнікоў, дамы 8 і 10. У суботу 1 лютага з 11 гадзін вуліца Будаўнікоў, дамы 6, 14, 18, 20, 22, 24, 26 і 28. На мінулым тыдні адышла да Пана наша парафіянка Тэрэса Корсікава, 66 год. Вечны адпачынак дай їй Пані, А святло вечне, нехай світить, нехай відпочиває у супокої вічним. Вечны адпачынак дай їй Пані, Святло вечне, нехай світить, нехай відпочиває у супокої вічним. Вечны адпачынак дай їй Пані, А святло вечне, нехай світить, нехай відпочиває у супокої вічним. Амінь. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай, памолімся аб єднасці хрысціянаў, каб мы разам давалі сведчанне сучаснаму свету. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай моленням нашим, и до всялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас. Мария Пани Ясногурская, Молися за нас.
Желаем всім побожного переживання сьогоднішньої неділі, так само нового тижня, і на цей тиждень приймемо Боже благословення. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Дякуєм Пану Богу. Вирушаймо до стоянки, кличуть Єзус і Панінка. Привітаймо немовляті і Марію його маті. Привітаймо немовляті і Марію його маті. Єзу, люби нам жаданий, Твой приход здавен чаканий. Вістілі його пророки і чекали усі народи. Вістілі його пророки і чекали усі народи. Ангел панський звістував Панні